Наступный припынок – коммунистичные. Осторожно, двери зачиняются. При входе в транспортные средства снимайте рюкзаки и переводите их. Наступный припынок – проспект Машерова. Осторожно, двери зачиняются. Поважание пассажиров. Проходьте, калі ласка, усередину салону. Не затрымлівайтеся каля дзвярэй транспорту. Наступный припынок – двери Харужи. Осторожно, двери зачиняются. Петр Миронович Машеров у пачатку Вялікай Айчыннай стварыў і ўзначаліў падпольную камсамольскую арганізацыю ў Расонскім раёне. З красавіка 1942-го ён камандзір партызанскага атрада імя Шосса, з сакавіка 1943-го камісар партызанскай брыгады імя Ракасоўскага. Адначасова з лістапада 1943 года першы сакратар Вілейскага падпольнага абкама камсамола Беларусі. Пад кіраўніцтвам Машерова партызаны наносілі ўдары па камунікацыях, органах кіравання і забеспячэння немецко-фашистских войскаў у Беларусі і Латвійскай ССР. Двойчы быў паранен. У 1944 годзе за ўзорнае выкананне урадавых заданняў у барацьбе супраць немецка-фашысцкіх захопнікаў яму прысвоена званне Героя Советскага Союза. Пасля вайны ўзначальваў ЦК ВКСМ Беларусі, а затым з 1965 па 1980 год з'яўляўся кіраўніком БССР, першым сакратаром ЦК КПБ, узнагароджаны 7 ордэнамі Леніна, залатым медалём «Серп и молот».
Наступный припынок – парк дружбы народов. Осторожно, двери зачиняются. Оружие Вера Захаровна, партизанская судосная с центральным комитетом Наступный припынок – лоджия Бангалот. Осторожно, двери зачиняются. Уступайте места для сидения пассажирам с детьми дошкольного возраста, беременным женщинам, инвалидам и пожилым людям. Наступный припынок – лоджия Бангалот. Осторожно, двери зачиняются. Побажания пассажирам. Как последует падение подчас поездки у городских пассажирских транспорте, занимайтесь запором.